Вось гэта царква святога Мікалая была пабудаваная ў 1866 годзе. І з таго часу і па сённяшні дзень яна зачынялася толькі адзін раз, калі да ўлады прыйшлі бальшавікі. Але вось падчас Другой сусветнай вайны немцы дазволілі тут весці набажэнствы. І вось з таго часу і па сённяшні дзень набажэнствы тут не спыняюцца. А вось напрыканцы мінулага стагоддзя царква была распісана. І вось гэта царква ў Лагойску лічыцца адзінай царквой на Беларусі, яка мае роспіс вось з кнігі Іоанна Багаслова «Апокалипсис». Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Вось з падножжа царквы, панове, вытякае крыніца. І вось гэтая крыніца, панове, гэта цудадзейная крыніца. Яна была асвечана ў 2005 годзе філарэтам. Вада з гэтай крыніцы вельмі такая, кажуць, лечэбная і вылечвае ад розных хвароб. Тэмпература гэтай вады заўсёды аднолькава і ў жару, і ў холад, плюс 7 градусаў. І людзі за гэтай вадою, вось, якую называюць жывая вада, прыязджаюць сюды ў Лагойск з усёй Беларусі. Пап'ю і я тут вадзіцы, панове. Шмат чаго цікавага, панове, ёсць у гэтым старажытным колішнім гораду Лагойску. Так што за адну праграму ўсё і не распавядзеш. Сустрэнемся яшчэ раз на наступным тыдні. Так што з Лагойскам мы не развітваемся. Ну, а вам усяго самага найлепшага і да сустрэчы на гэтым жа месцы праз тыдзень.